Гэта была мастачка Надзя Саяпіна і яе магніты з ностальгіі, якія нагадваюць нам пра любімыя месцы, якія, можа, не заўсёды мы зараз можа вярнуцца, але спадзяемся, яшчэ, конечно ж, пабачым. Ад чароўных ностальгічных магнітаў прапануем перайсці да навін з навуковай сферы. Трапіла нам такая навіна на вочы. Быццам бы электракары і так званыя гібрыды, гэта калі электракар і рухавік унутранага згарання ёсць, моцна апраменьваюць карыстальнікаў. Вот. І гэта, звяртаем вашу увагу, тычыцца толькі кітайскіх электракараў, пра іншых вось такіх звестак няма. Але ў Беларусі толькі кітайскія машыны, і яны вельмі папулярныя, таму нас гэтая навіна зацікавіла, бо падаецца, што гэта вельмі экалагічны транспарт. Ну, прынамсі, так гэта пазіцыянуецца. Дыму ж не вылятае. Каб разабрацца ў гэтым пытанні, мы запрасілі вучонага аналітыка тэхналогій Сергея Басараба, якога бязмежна рады бачыць у нашай студыі. Взаемна, абсалютна. Сергею, прывітанне. Акрамя таго, што вось ёсць гэтае даследаванне, што быццам бы вось гэтыя кітайскія машыны, электрамашыны, яны тут так апраменьваюць кіроўцаў, пасажыраў. Але нашы рэдактары звярнулі ўвагу таксама на тое, што гэта было расійскае даследаванне, то, мабыць, гэта мае нейкія падставы падставіць пад сумнеў вынікі, што гэта можа нейкая барацьба з несумленнай канкурэнцыяй. Заказуха! Ну, па-першае, так, я калі ўбачыў гэту навіну, па-першае, я наша Ніва перадрукавала, што як бы наша Ніва не зусім арыентуецца, скажем так, у навуковых нейкіх ці тэхналагічных навінах, то бок яны проста перапошчваюць нешта. Я адразу зайшоў, паглядзеў першакрыніцу, пачаў шукаць першакрыніцу. Першакрыніца, вось гэты артыкул, гэта аказалася цяжка назваць артыкулам, гэта нейкая нататка з Пермскага універсітэта, якая з'явілася, па-першае, пад інфанагоду таго, што на аўтавазе там сотні тысяч аўтамабіляй на складу як бы звычайных засталіся. І раптам нейкае даследаванне. Гэта па-першае. Па-другое, яно метадалагічна вельмі прымітыўна зробленае. То бок, умоўна кажучы, там адна машына, не параўнання з іншымі машынамі з гэтай ж серыі. Як мой пакойны кіраўнік сказаў бы, гэта ўзровень дыпломніка рэгіянальнага вуза. Тут раз, гэта выцягнулі наверх, пачалі тыражаваць толькі расійскія медыі. Для мяне гэта адразу як бы індыкатар. І, в прынцыпе, каб вось вашы рэдактары не заўважылі, то я бы свайпнуў нават гэты артыкул, гэту навіну, таму што яно не вытрымлівае з кропкі гледжання факт-чека ніякай крытыкі. То бок мы вельмі акуратна ставіцца да таго ўсяго, што пішуць у інтэрнэце. Нават такі псеўданавуковы артыкул, які сапраўды могуць быць зробленыя на замову, мабыць, дзеля таго, каб прадаваць вось гэтыя расійскія машыны ў Беларусь, а каб не куплялі беларусы, не абіралі кітайскае. Але вось ці у вас была магчымасць сапраўды параўнаць, не ведаю, па якасці, па выкарыстанню, якія машыны гэтыя лепшыя? На жаль, я толькі імкнуся зараз да Tesla Model S. Але, безумоўна, калі разглядаць вось такую бяспеку, тут, дарэчы, сэнс у гэтым артыкуле ёсць. Але патрэбна казаць не пра радыяцыю, а пра электрамагнітную сумяшчальнасць, напрыклад. І вот з кропкі гледжання электрамагнітнай сумяшчальнасці, электрамагнітнага смога, які генеруе гэта аўто, то, безумоўна, вытворцы буйныя, вядомыя, вось як, напрыклад, маскаўская кампанія, ці вядомыя на BMW, напрыклад, i3 той же, яны шмат увагі надзяляюць менавіта сумяшчальнасці сваіх матэрыялаў, экранаванню матэрыялаў. То бок, чым больш вядомыя вытворца, тым больш ён укладае, асабліва еўрапейскія, укладае ў праверку бяспекі і, скажем так, узроўня электрамагнітнага забруджвання сваіх аўтамабіляй. То бок, ёсць традыцыі, будзе бяспечна. Няма традыцый, хутчэй за ўсё, будуць нейкія дзіркі там і ў бяспецы, і ў гэтым электрамагнітным выпраменьванні. То бок, менавіта выпраменьванне не радыяцыя, як ёсць, а выпраменьванне. Дык, слухай, ўсё-такі, можа быць, не так і бяспечна карыстацца аўтамабілем увогуле. Бо я, напрыклад, першы раз чую электрамагнітнае выпраменьванне. Што гэта такое, як гэта можа ўплываць на наш арганізм, на наше здароўе? Гэта тое самае, што ў тэлефонах, толькі ў меншых. Абсолютно тое ж самае. Вось гэты артыкул, ён як бы такі, скажем так, з прэтэнзіяй на сенсацыю напісаны, то бок жоўты на самой справе. І вось гэта слова радыяцыя, якое працуе ў свядомасці людзей як трыгер, яно выкарыстана, неправільна. Сінонім слова выпраменьвання. Так, мы жывём у свеце радыяцыі. Патрэбна разумець, што радыяцыя – гэта працэс пераноса энергіі у сусвеце.
любого пераноса. Як бы ён можа быць, вось пакажыце, калі ласка, там была малюначак, дзе тыпы радыяцыі. Так, покажите нам, калі ласка, малюначак з типами радыяцыі. Я думаю, што зараз знойдуць Вось, нашы рэдактары, пакажуць. О, То бок, ёсць. бачыце, вось усё радыяцыя. І нам важліва толькі разумець, яна іанізуючая ці не іанізуючая. Іанізуючая гэта тая, якая пашкоджвае менавіта чалавечыя тканінкі, клеткі, як бы, і часцей гэта радыяцыя, вось як ЗАЭС, напрыклад. Рэнтген яшчэ дадаткова, там, напрыклад, гама выпраменьвання. Уся астатняя радыяцыя, яна не іанізуючая. Яе вельмі мала энергіі для таго, каб пашкоджваць наша цела. І умоўна яна лічыцца бяспечнай. І вось усе электрамагнітныя гэтае выпраменьванні, электрамагнітная радыяцыя, вось першы менавіта столб, усё гэта бяспечна, умоўна кажучы. Гэта мікрахвалёўкі, гэта мабільнікі, гэта фены, гэта трамваі, гэта электрамабілі. Яно ўсё прыкладна аднолькавае і, умоўна кажучы, лічыцца бяспечным. І ўсё трошкі фаніць, што называецца. Ну, трохі. Гэта як это называецца? Электрамагнітны смог. Электрамагнітны смог, электрамагнітнае забруджванне, оно сапраўды ёсць. Як бы. А ці вось варта праверыць? Мы разумеем, што там тэлефон маленькі, а машына вялікая. Ці варта, не ведаю, завесці да спецыяліста, зрабіць нейкую праверку машыны, ці там не перавышае штосьці? Ці все ж таки можна запіць халоднай вадой і не звяртаць увагу на гэтае даследаванне? Ну, шчыра кажучы, на сённяшні дзень міжнародная супольнасць лічыць, што вось гэтае электрамагнітнае выпраменьванне, яно бяспечнае для чалавека, таму што выклікае ў асноўным, скажем так, рэалізуецца праз нагрэў тканак. То бок, у адным выпадку толькі яно можа нанесці шкоду, гэта калі вы трапляеце пад радар, напрыклад, нейкі ПВОшны. І ў гэтым сэнсе я вельмі раю пачытаць, ёсць такі расійскі аўтар Ламачынскі, у яго ёсць нататкі судмедэксперта. Пачытаць там нататку, якая называецца радарная траўма, каб зразумець тое, як працуе вось максімальная такая некая доза радыёхваль. Яна награвае цела, умоўна кажучы, яна спякае чалавека, вось як у мікрахвалёўцы там нейкі кавалак мяса. Вось. Але тое, з чым працуем мы, тое, што вакол нас, яно на парадкі больш-меншая магутнасць мае. То бок, я думаю, пераймацца асабліва няма чаго, але калі патрэбна, то, напрыклад, вось у Беларусі ёсць такая арганізацыя Белгія. Гэта інстытут па электрасувязі, умоўна кажучы. Да? Яны як бы тэхнічна, яны для юрыдычных асоб, для нейкіх кампаній правяраюць узровень электрамагнітнага забруджвання. Вось. З індывідуальнымі людзьмі, хутчэй за ўсё, яны працаваць не будуць, таму лепш, напэўна, купіць нейкую прыладку такую і вымераць самому. Вось, дарэчы, можаце паказаць гэтыя каляровыя такія прылады, малюначак таксама. Зараз будзе малюначак. Не-не-не, гэта абарона. Прылада. Вось гэта, дарэчы, як абараняцца ад электрамагнітнага выпраменьвання. Капсула электрамагнітная. Ну, калі ўжо захацелі абараніцца, дакладна, да, то бок. Вось гэтыя вось прыгожыя такія каляровенькія прылады, яны якраз такі і выкарыстоўваюцца для таго, каб вымяраць узровень электрамагнітнага выпраменьвання. Да, як бы, ну, яны можна купіць на Аліэкспрэс, можна купіць на нейкіх другасных там рынках. Каштуюць не шмат, паказваюць даволі дакладна. Сергей, глядзі, ну вось спрадвечныя беларускія спрэчкі, там Рагачоўская, ці там, адкуль яна там, Глубокская, да, там дранікі з мукой ці без мукі. Вот, мне здаецца, што гэта спрэчка, што экалагічней машына з рухавіком унутранага згарання ці электрамабіль, гэта вот з гэтага разраду, ці не? Ці ўсё-такі электрамабіль на самай справе экалагічна. Хаця я чуў, што там, напрыклад, утылізацыя кепская, там даражэй, выкіды вуглекіслага газу. Замена гэтых батарэяў. Да, выкіды вуглекіслага газу ўвогуле больше пры вытворчасці аўтамабілей. Вот што ты як эколог можаш тут сказаць? Вот. Ну, глядзіце, патрэбна, па-першае, разумець, у якой рэтраспектыве мы гэта ўсё разглядаем. То бок у нас разглядаецца гэта ўсё ў моманце, там, месяц, год які-небудзь. А давайте мы будзем разглядаць это рызыкі, да, 10-годдзі, там, 50 год. І з гэтай кропкі гледжання ўжо электрамабіль кажацца не такі і экалагічны. І у тым ліку з-за існуючых зараз тэхналогій перапрацоўкі літыевых гэтых акумулятараў, з-за перапрацоўкі пластыкаў, ну, то бок там шмат такіх акалічнасцей. Калі звычайны звычайны ДВС, умоўна кажучы, аўтамабіль, там, умоўна кажучы, метал, в асноўным,
то тут дадаецца велізарная колькасць менавіта вось гэтых акумулятараў, якія вельмі складана утылізаваць, і зараз простых тэхналогій для утылізацыі іх няма. І вось у гэтай перспектыве, ну, як менш адно на адно і прыходзіцца, а як максімум, то можа і меней экалагічна менавіта электрамабіль. Хаця ў моманце падаецца, што вось электрычнасць, яно ж лепшае, яно не забруджвае паветра. Нема выкідаў шкодных, Да, меншы ўзровень шума, вось гэта ўсё. Як думаеш, Сергею, на што варта звярнуць увагу все ж таки, калі мы хочам абіраць электрычную машыну, якія важныя паказнікі, таксама з пункту гледжання і бяспекі, і эканомікі, і нашай кішэні, і будучыні нашай планеты. На што варта звярнуць увагу, вось на якія тэхнічныя паказнікі? Ну, адзіны такі тэхнічны паказнік, гэта, напэўна, брэнд, як я ўжо казаў. Брэнд і давер да гэтага брэнда. Вось, таму што ўсё астатняе, як бы у электрамабілях вельмі шмат, вось, напрыклад, электроніка тая, там як бы не шмат такіх частак, накшталт рухавіка, напрыклад, інвертара ці абсталявання менавіта праграмнага забеспячэння, да? Але ўсё схавана пад ноу-хау. Ўсё схавана пад ноу-хау, і ты як бы купляеш на веру. То бок ты купляеш не электрамабіль, ты купляеш рэпутацыю вытворца. Як бы таму сам там нічога асабліва так не патэсціш, хіба што пачытаць форумы, водгукі тых, хто ўжо купіў гэты аўтамабіль, хто яго карыстаўся ім, чытаць водгукі, аналізаваць і выбіраць толькі так. Таму што зараз свет глобалізаваны, усе запчасткі ходзяць з краіны ў краіну, тут ніякіх такіх высноў, мне падаецца, не зробіш. Толькі рэпутацыя і аналіз водгукаў. Як думаеш, у бліжэйшыя 5-10 гадоў якось будзе сітуацыя развівацца з бяспекай гібрыдных электрамабіляў? Ну, я лічу, што тэхналогіі не стаяць на месцы, і через, умоўна кажучы, калі мы паглядзім электрамабіль праз 10 год і параўнаем з тым, што зараз, ён будзе больш бяспечны. У ім будзе менш вось гэтага электрамагнітнага выпраменьвання, будуць лепш фільтравацца памехі. Ён будзе, ну, я спадзяюся, што будзе ўтрымліваць больш экалагічныя, больш лягчэй перапрацоўваемыя акумулятары. Можа, нават іншыя тыпы акумулятараў. Можа, новае пакаленне прыдумаюць, правда? Я хацеў бы, каб там топліўныя ячэйкі, напрыклад, былі. Добра, гэта дае аптымізм. Ну, то бок тэхналогіі не стаяць на месцы. Тэхналогіі не стаяць, мы сочым, і дзякую за тое, што расказваеш пра гэты складаныя рэчы простымі словамі. Сергей Бесараб, цудоўны беларускі камунікатар, часты госць, дарэчы, у нашай ранішняй студыі, так што дзякуй вялікі, што прачнуўся разам з намі. Калі што будзе зноў складана, зноў будзем выклікаць Сергея на дапамогу.